Трагічная навіна спадарства. На пачатак памерла маці Вітольда Ашурка. Ейнага сына не стала 21 траўня 2021 года, і гэта быў першы палітычны вязень, які памёр за кратамі. Маці было 86 гадоў. Вечны спачын і вечная падзяка за сына. Вітаю у аб'ектыве, Сергей Падсасонны, і вось што сёння ў нас. Першы беларускі самалёт мае з'явіцца ў Баранавічах. Кошт адзінкі $6 мільёнаў. Ці далёка паляціць і калі, ды што ў ім беларускага? Ні рухавікі, ні электроніка, нічога іншага не будзе рабіцца ў Беларусі. Рост заробкаў, міф і рэальнасць. Нібыта на плюсе ажно да 15% у параўнанні да леташняга красавіка, але расце і інфляцыя. За пределы прогнозных значений инфляция может к концу года выйти. Апошнія гадзіны выбараў у каардынацыйную раду. Ажыятажу няма, а першыя вынікі могуць з'явіцца нават ужо заўтра. На жаль, голосование с Беларусью мы отсушить не можем, потому что голосовать наўпрост с Беларусью без выкарыстання VPN немагчыма. Беларускі аўтамабіль, беларускі ноутбук, а цяпер і самалёт. Вялікія планы Александра Лукашэнкі адзін лепшы другога. І вось авіяремонтны завод у Баранавічах мае даць свету лёгкія турбавінтавыя самалёты. Нават вядомы прыкладны кошт – каля $6 мільёнаў. Будзе поспех, будуць грошы, будзе і росквет. Аднак што ў праекце беларускага і якія шансы на поспех – Алина Скрабунова. Строить самолеты, вертолеты вообще, создавать свою авиационную промышленность, скажем так, это достаточно дорогое удовольствие, но это очень большой престиж для любой страны. Самолет ЛМС-192 «Свей» легкий турбовинтовый, призначены для громадянской авиации, будут збирать у Барановичах паводле распрацовок Уральского заводу громадянской авиации. Свою працу 558-й авиаремонтный завод подзяліў на два этапы. Удел у распрацоўванні доследнага узору и серийный выпуск гэтых самолетов. Многоцелевой самолет для десантирования, для выброса парашютистов, для санитарных служб, для МЧС, для грузоперевозки, это само собой. Он еще должен иметь возможность перестановки на поплавковое шасси, то есть он будет садиться на воду. Паводле характарыстыкаў самолета «Свей» адносіцца да лёгкіх турбавінтавых самалётаў. Ён будзе прызначаны для транспартавання як пасажыраў, гэтак і грузаў на кароткія і сярэднія адлегласці. Але з яго вырабам могуць паўстаць складанасці. Всегда проблемы с советскими и российскими самолетами упирались в двигатели. Вот этот двигатель В-880, вернее, ВК-800, кажется, который планируют поставить на этот самолет, его начали разрабатывать еще в 1998 году, и до сих пор он не установлен ни на одном самолете. І сам партнёр у распрацоўванні Уральскі завод грамадзянскай авіяцыі, на думку Валерыя Романенкі, таксама можа падвесці. Уральский завод, он только-только провалил программу выпуска Л-410 чешских самолетов. Вот они должны были выпустить 20 самолетов, в этом прошлом году, да, выпустили 0. Вот. То есть партнер такой себе, я бы сказал, очень, так сказать, опасный партнер. З беларускага у так званым беларускім самалёце будзе толькі назва у гонар Асвейскага возера і корпус, кажа авіаматар Ігор Кулей. Это не беларускі самолет. Ён будзе збірацца ў Беларусі, будуць камплектуючыя рабіцца пэўныя ў Беларусі фюзеляжы. То бок корпусы самолетаў будуць рабіцца ў Беларусі. Па гэтым міжнародным пагадненні не менш за 178 корпусаў самолетаў будуць зроблены на тэрыторыі Беларусі. Але ні рухавікі, ні электроніка, нічога іншага не будзе рабіцца ў Беларусі. Усё астатняе будуць рабіць на заводах у Расіі, прывозіць у Беларусь. Паводле аналагічнай адвёртачнай схемы працуе прадпрыемства «Джылі», калі на нашай тэрыторыі з кітайскіх камплектавальных збіраюцца нібыта беларускія аўтамабілі. Але ў адрозненне ад «Джылі» з продажам самалётаў праблемаў быць не павінна. А «Свей» ужо чакаюць замоўцы ў Сібіры і на далёкім усходзе.
В России есть государственная программа развития авиации до 30 года, пока она была до 30 года. И там прописаны эти самолеты, сколько и какие компании хотят купить. Это, так можно сказать, предзаказ. Эти компании некоторые уже нам начинают звонить и спрашивают, а когда посмотреть можно его. Кошт, са словаў Турчына, будзе канкурэнтна-здольны. У якасці арыенціру ён прывёў чэшскі Л-410, які каштуе 6 з нечым мільёнаў долараў. На думку авіаэксперта Ігора Кулея, для Беларусі гэта выгадны праект, бо мы маем вольныя магутнасці. А яшчэ... Лукашенко ўсё жыццё марыў яшчэ з 90-х, што ў яго будзе самалёт. Вот гэта ягоная была мара. Я памятаю, що на БТ там паказвалі ў сярэдзіны там ці напрыканцы 90-х мадэль самалёта, якую нібыта ў нас будуць выпускаць. Так і не змаглі тады гэта рэалізаваць. Акрамя масавага выпуску самалётаў, Баранавіцкі авіярамонтны завод збіраецца пастаўляць кампаненты для расійскіх самалётаў і працягваць сваю асноўную дзейнасць – рамонт і мадэрнізацыю вайсковай тэхнікі. Менавіта за рамонт расійскіх верталётаў, задзейнічаных на вайне ва ўкраіне, 558-й авіярамонтны завод у Баранавічах трапіў пад амерыканскія санкцыі. Аліна Скрабунова, Белсат. Беларусаў можа чакаць рэзкі скачок цэнаў, прычым уплываюць на гэта як заробкі сярэднія, гэтак і рэальныя. Рэальныя заробкі вылічваюцца з папраўкаю на інфляцыю. Гэтак у красавіку у параўнанні з аналагічным перыядам летась яны выраслі больш як на 15%. Намінальны сярэдні заробак склаў 2182,5 рублёў. Пры гэтым інфляцыя паводле афіцыйнай статыстыкі захоўваецца на ўзроўні крыху больш за 5,5%. Скорее всего, мы увидим некоторое увеличение инфляции в ближайшие в этом году, но оно не будет по крайней мере, сильно выходить за рамки прогнозных значений, да, и скорее, это я все-таки связываю, что опять-таки тут мы помним, что в следующем году выборы, да, и это тоже может сыграть как фактор, когда чиновники все-таки будут очень жестко контролировать цены. После этого, после выборов, вполне возможно, ситуация может резко развернуться в сторону ускорения цен. Ты з Беларусі дапамажы суседзям у барацьбе з праціўнікам. Абвесткі такога характару з'яўляюцца ў расійскіх сацыяльных сетках. Прапаноўваюць заключыць кантракт, прывабліваюць жа грашыма, магчымасцю хутка набыць жытло ў іпатэку за кошт Мінабароны Расіі, ільготную пенсіяй і адпачынкам у санаторыі. Усё гэта за чужую вайну, а магчыма і ўласнае жыццё. Журналісты Белсату патэлефанавалі ў адзін з пунктаў адбору на службу паводле контракту. И вот что нам сказали. От ситуации зависит, какие вакансии, где требуются. Вакансия это понятие подвижное, да, на текущий момент. Я вам говорю, что скорее всего это будет зона СВО. Контракт заключается сроком не менее чем на год с автоматической пролонгацией в случае, если на момент окончания контракта специальная военная операция не закончится. Ну, то есть, другими словами, до окончания СВО. Апошнія гадзіны выбараў у каардынацыйную раду і без ажыятажу. Аддаць свой голас можна яшчэ да поўначы паводле менскага часу. Голас аддалі больш за 5000 беларусаў. Выбарчая камісія дэкларуе, што хада галасавання спакойная, а першыя вынікі маюць з'явіцца ўжо заўтра. Андрэй Сульжэц. Сёння трэці і апошні дзень выбараў у каардынацыйную раду. Аддаць голас за 1 з 11 спісаў кандыдатаў можна да 23 гадзіны 59 хвілінаў. Старшыня выбарчай камісіі Алена Прыходзька адзначае, працэс галасавання праходзіць роўна. Ніякіх тэхнічных перашкодаў у апошні выбарчы дзень не зафіксавана.
Зараз прочитала на одном информационном ресурсе об тем, что у нас назирается аномально высокая активность подозренных транзакций. Это не так, она не аномально высокая, она у межах, по-перше, погрешности, по-других, так, она трохи павялічылася, але не істотна, і гэта не там нейкія страшэнныя лічбы. Выбарчая камісія працуе таксама са зваротамі і скаргамі грамадзянаў. У асноўным беларусы пытаюцца, як прагаласаваць, і удакладняюць тэхнічныя моманты. Сярод папулярных запытаў – канфідэнцыйнасць выбарнікаў з Беларусі. Голосование с Беларусью мы отсушить не можем, потому что голосовать наўпрост з Беларусі без выкарыстання VPN немагчыма. Мы наўмысна гэтую функцию прыбралі, каб просто люди простое, что яны там уже неупэўненыя карыстальнікі інтэрнэту, не могли себе подставить. То бок беларусы з Беларусі могуць галасаваць выключна праз VPN альбо праз сайт. У першы выбарчы дзень платформа «Беларусь ID», праз якую можна прагаласаваць, зазнала хакерскую атаку. Павел Лібер выказваў ідэю падоўжыць галасаванне на той час, які платформа не працавала. Аднак у выбаркамі заявілі, калі не здарыцца нейкага форс-мажору, а поўначы паводле менскага часу выбары спыняцца. Адразу ж абвяшчаем вынікі, і колькасць агульную, і колькасць за кожны спіс, і адразу размяркоўваем мандаты. На гэтую падзею мы запрасілі прадстаўнікоў выбарчых спісаў, і таксама СМІ могуць далучыцца да гэтага. Мы будзем гэта весці ў прамым эфіры стрым, за гэтым можна будзе назіраць. Апрача таго, выбаркам зафіксаваў выпадкі, калі карыстальнікам у Беларусі прыходзілі падазроныя спасылкі з заклікам узяць удзел у галасаванні. Выбарчая камісія раіць не пераходзіць праз іх і дбаць пра сваю бяспеку. Зазналі ціск і кандыдаты. Сілавікі разам з прадстаўнікамі ЖКГ узломваюць дзверы іхных кватэраў у Беларусі. На гэтую нерухомасць накладзены арышт. Андрей Сульжыц, Белсат. Ізаляваць рэжым Лукашэнкі, але не беларусаў. Святлана Ціханаўская ў Лісабоне сустрэлася з прэм'ер-міністрам Партугаліі Луішам Монтэнегру. Адметна, што гэтае спатканне для новаабранага старшыні партугальскага ўраду адна з першых міжнародных сустрэчаў на ягонай пасадзе. Адным з топікаў, вядома, падчас размоў было таксама абмеркаванне пытання санкцыяў, вось у прыватнасці калійных угнаенняў. І тут, вядома, гаспадарня Ціханаўская заклікала Партугалію працягваць палітыку санкцыйнага ціску да таго моманту, як не будуць вызволены ўсе беларускія палітвязні. Заўтра Святлана Ціханаўская возьме ўдзел у еўрапейскім саміце «Канкорды», форум, прысвечаны міру і бяспецы ў Еўропе. Адбудзецца ён у Порту. Ён збярэ чыноўнікаў, палітыкаў і дыпламатаў з дзясяткаў краінаў свету. Польшча тым часам працягне падтрымліваць грамадзянскую супольнасць Беларусі. Пра гэта заявіў польскі міністр у справах еўразвязу Адам Шлапка падчас сустрэчы з прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету Паўлам Латушкам. Польскі міністр таксама лічыць важным адкрыццё памежных пераходаў паміж Польшчаю і Беларуссю. Ён таксама выказваецца за неабходнасць больш маштабных адукацыйных праграм, стажыровак для беларусаў у Еўрапейскім Саюзе. Мы абмяркоўвалі пытанне санкцый, і ён стаіць на пазіцыі важнасці гарманізацыі санкцыйнай палітыцы дзеля таго, каб не ствараць магчымасці рэжыму Лукашэнкі абыходзіць санкцыі ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі і далей падтрымліваць вайну супраць Украіны. А цяпер Літва і вялікая палітычная перамога. Гітанас Наўседа абраны прэзідэнтам краіны на другі запар 5гадовы тэрмін. У нашых суседзяў вялікая беларуская дыяспара, таму істотнае пытанне, як вынікі выбараў паўплываюць на жыццё у Літве беларусаў. Адказ шукаў Ян Федарович. Гітанаса Наўседу пераабралі прэзідэнтам Літвы ў другім туры выбараў. Džiaugiuosi, kad Lietuvos žmonės patikėjo. Я шчаслівы, што літоўскі народ паверыў у мяне, асабліва з улікам таго, што цяперашні тэрмін быў няпростым, звязаным з мноствам выклікаў як вонкавага, так і ўнутранага характару. Наўседа перамог сваю суперніцу, прэм'ер-міністарку Інгрыду Шыманіце, з разгромным лікам. Згодна інфармацыяй выбаркаму, за дзейнага прэзідэнта прагаласавалі каля 75% выбарнікаў з ліку тых, хто прыйшоў на ўчасткі.
Зрэшты, яўка была не надта высокаю, крыху менш за палову ад агульнай колькасці выбарнікаў. Я чакаю не зменаў, а стабільнасці. Спадзяюся, мы будзем ісці ў тым жа кірунку. Абое кандыдатаў у другім туры нядрэнныя. Дзякуй Богу. Мой кандыдат не прайшоў у другі тур, таму я прагаласавала супраць аднаго з кандыдатаў. Не скажу каго. Наўседа амаль не разыходзіцца з Шыманіце ў асноўных замежнапалітычных пытаннях, напрыклад, у падтрыманні ўкраіны. Аднак падыход палітыкаў да беларускай тэмы супрацьлеглы. Летась Наўседа назваў Беларусь адною з губерняў Расеі, а да таго ж паслядоўна выступае за уніфікацыю санкцый у дачыненні расейцаў і беларусаў. У умовах вайны вельмі цяжка прыдумаць штосьці, вельмі цяжка придумать рацыянальную палітыку, якая дапаможа абараніць краіну і ў той самы час не будзе неяк парушаць правоў чалавека і іншых прыезджых людзей. Праўда, парламент Літвы пакуль блакуе ініцыятывы Наўседы. Літва ўвогуле гэта парламенцкая рэспубліка, прэзідэнт носіць больш сімвалічны характар, а ўнутраную палітыку вырашае парламент. Зрэшты, увосень у Літве адбудуцца выбары ў парламент, па выніках якіх кансерватары могуць страціць большасць у ім. Сацыялагічнае пытанне паказвае і прэзідэнцкія выбары гэта паказалі, таму я думаю, што раскладка палітычных сіл будзе іншай, але я не думаю, што будуць вялікія змяненні па адносіны да беларусаў. Хаця спадзяюся, што будуць такія больш мяккія адносіны. Паводле інфармацыі, на люты гэтага года від на жыхарства ў Літве маюць 63 тысячы беларусаў. Блізу 45 тысячаў з іх пераехалі ў гэтую краіну пасля 2020 года. Сярод гэтых людзей як палітычныя ўцекачы, так і эканамічныя мігранты. У меня вялікая просьба да беларусаў, якія прыехалі ў Літву, якія тут уже жывуць год, 2, 5, пачніце размаўляць па-літоўску, наконец. Калі я з вами па-беларуску размаўляю, вы са мной нават па-літоўску слова звязаць не можаце, это штосьці дрэннае. Это значыць вельмі дрэннае стаўленне, вельмі такое расейскае стаўленне да сітуацыі. Сярод іншых палітыкаў з перамогаю на выбарах Гітанаса Наўседу павіншавала Святлана Ціхановская. Мы больш, чым суседзі, мы сябры і саюзнікі, зазначыла лідарка дэмакратычнай Беларусі. Ян Федарович, Белсад. Стрэс і момант праўды, час іспытаў пачаўся у Беларусі. Сёння выпрабаванні прайшлі ў профільных прадметах на выбар. Гэта фізіка, хімія, матэматыка, біялогія, геаграфія, замежная мова, гісторыя Беларусі і сусветная гісторыя, ды грамадазнаўства. Усяго на цэнтралізаванае тэставанне сёлета запісаліся каля 55 тысячаў выпускнікоў. Наступны дзень здачы цэнтралізаваных экзаменаў і тэставання 30 чэрвеня. Тады адбудуцца іспыты па беларускай і расейскай мовах. Для тых, хто з паважных прычынаў не здолее здаваць іспытаў у прызначаныя дні, ёсць рэзерваваныя тэрміны 19, 21 і 23 чэрвеня. Цэнтралізаваныя экзамены лічацца адначасова і як выпускныя для школьнікаў, і як уступныя ў ВНУ. Права на пітную ваду неад'емнае паводле беларускага заканадаўства. Аднак у краіне, дзе не да законаў, нават на такія базавыя для жыцця рэчы могуць разлічваць не ўсе. Гэтак жыхары некалькіх адразу райцэнтраў зноў скардзяцца на бруд, што цячэ з іхных кранаў замест вады. Чаму чыноўнікі бяздзейнічаюць і як у такой сітуацыі адстаяць свае правы? Наста Печанькова. Дашковский сельский совет, деревня Тумановка. Свежая, чистая вода. Источник здоровья, жизни. Правда, недолгой. Заканчивается 5-й месяц года якасці, а брудная вода ў домах беларусаў дасюль застаецца нормаю. Рэкардсменам у гэтым пытанні з'яўляецца Гомельшчына. Гэтак у Хоніках на вуліцы Жукава ўжо 2 месяцы з крану цячэ ржавая вадкасць. Мясцовыя жыхары скардзяцца ў тэлеграм-каналах. Чаму не робяць пераразліўку вады? Чаму мы плацім за такую ваду? Як у ёй мыцца? Як у ёй дзіця мыць? Я стамілася ўжо тэлефанаваць у 115. Гэта не кажучы ўжо пра тое, што пасля іржы застаюцца сляды.
Горшая ситуацыя падаецца ў Брагіне, дзе вада цёмна-рудога, фактычна чорнага колеру. А ў Ельску мясцовыя жыхары ў адказ на бяздзейнасць камунальных службаў правялі ў сацыяльных сетках флэшмоб, паказаўшы ваду ў сваім жытле. Яна таксама аказалася неякаснаю. З 2020 года значна пагоршылася зваротная сувязь з людзьмі і, акрамя таго, яшчэ дадаткова і бюджэтныя сродкі выдаткоўваюцца не зусім так, як да 2020 года. Зараз мы бачым, што большасць ўсё больш пераразмяркоўваецца на карысць сілавога блоку, на нейкіх ідэалагічных мерапрыемстваў. І, адпаведна, ўсё менш сродкаў на такія побытавыя праблемы, якія патрабуюць вырашэння тут і цяпер. У Рагачове кіраўніца мясцовага ЖКХ на скаргі грамадзянаў на брудную ваду заклікала іх, цытата, не паддавацца на правакацыі. Вынік ад іх нулявы. Ведаеце, да чаго яны прыводзяць? Да таго, што людзі, задзеяныя ў практычным рашэнні праблемы, будуць браць удзел у чарговых нарадах у гэтым пытанні і падрыхтоўцы пісьмовай інфармацыі. Вельмі просім, дайце людзям папрацаваць і выканаць тое, што намецілі. Праблемы з вадой у райцэнтры назіраюцца са студзеня. Адказ чыноўніцы ж з'явіўся толькі ў траўні, пасля таго, як адзін з мясцовых жыхароў абвінаваціў камунальнікаў у нядбайнасці і прыстрашыў тым, што звернецца па дапамогу ў вобласць. Дзяржава ўжо не ў стане рэагаваць на ўсе вырашэнні гэтых усіх праблемаў, пытанняў, якія паступаюць ад людзей. І таму яны спрабуюць запалохаць людзей, каб менш было зваротаў і звяртаць увагу, што гэта нібыта правакацыя. Насамрэч, брудная вада – гэта, напэўна, правакацыя саміх гэтых чыноўнікаў, якія дагэтуль не могуць вырашыць такую простую праблему і якая, звычайна, вырашаецца на працягу, не ведаю, некалькі сутак. Але што рабіць грамадзянам, калі чыноўнікі на месцах не развязваюць іхных праблемаў? Паводле праваабаронцы неабходна звярнуцца ў пракуратуру, камітэт дзяржаўнага кантролю ці ў суд. Пры гэтым адной толькі вашай заявы пра няякасныя паслугі водоканалу гэтым інстанцыям не хопіць. Необходимо заключить все доказательствами о том, какая-то течет вода, то есть снять видео, сдать эту воду на проведение анализа, чтобы посмотреть, сколько в ней примесей допустимые или нет. И можно смело идти в суд и отстаивать свои права. У гэты ж час, паводле эксперта, водоканал абавязаны падвозіць пацярпелым чыстую пітную ваду, альбо зрабіць пераразлік камунальных аплатаў і зняць на лічэнне за той перыяд, пакуль вада была няякаснаю. Настя Печанькова, Белсат. А цяпер пра спорт. Галоўны трэнер нацыянальнай футбольнай зборнай Беларусі Карлас Алёс вызначыўся з канчатковым спісам гульцоў на таварыскія матчы супраць зборных Расіі ды Ізраілю. Упершыню выкліку ў нацыянальную каманду атрымалі гульцы берасцейскага «Дынама», абаронца Максім Касараб і форвард Герман Баркоўскі. Пра іншыя спартовыя падзеі ў нашым аглядзе. Беларускае тэлебачанне плануе паказаць у сваім эфіры матчы чэмпіянату Еўропы па футболе 2024, нават незважаючы на забарону праваўладальніка. Яшчэ ў студзені 2023 Лукашенко падпісаў закон аб абмежаванні выключных правоў на аб'екты інтэлектуальнай уласнасці. Гэта азначае, што дакумент дазваляе выкарыстоўваць відэа, якія належаць праваўладальнікам без іхнага дазволу. Адзін турнір БТшнікі ўжо паказалі, не атрымаўшы дазволу праваўладальніка FIFA. Гаворка пра чэмпіянат свету па пляжным футболе, які праходзіў сёлета ў лютым. Аднак гэтым разам, паводле інфармацыі трыбуны, паказ Еўра-2024 на тэлеканале Беларусь-5 можа мець сур'ёзныя наступствы. Але гэта будзе датычыць не БТРК, а менавіта нашых футбольных клубаў. Калі лукашэнкаўскае тэлебачанне ўсё ж пакажа чэмпіянат Еўропы, УЕФА пакідае за сабою права пазбавіць усіх выплатаў каманды, якія будуць гуляць у новай еўракубкавай кампаніі. Гаворка пра менскае «Дынама», якое стартуе ў лізе чэмпіёнаў, а таксама Нёман, Тарпеда, Белас ды Гіслач. Яны згуляюць у лізе канферэнцыяў. Po 13 latach przerwy z mistrzowskim tytułem. Плоцкая Вісла сталася чэмпіёнам Польшчы па гандболе. Колеры гэтага клубу абараняе беларускі Рыл Самойла. У другой сустрэчы фіналу Вісла толькі ў серыі пасляматчавых пенальці здолела перамагчы Кельце 29-28. Дарэчы, за апошніх выступае яшчэ адзін наш суайчыннік Артём Каралёк. Такім чынам Вісла перарвала гегемонію кельцаў, якія да сёлетняга першынства 12 разоў запар рабіліся чэмпіёнамі Польшчы.
У перадапошнім матчы 10-го туру чэмпіянату Беларусі па футболе ў эліце Славія зноў не здолела перамагчы. Гэтым разам мазырская каманда ўдома згуляла ўнічыю 1-1 з менскім «Дынама». Травеньскім адцінкам сваёй каманды Іван Біёнчык дакладна не застанецца задаволеным. За 4 матчы чэмпіянату Славія набрала усяго 1 бал і цяпер займае 5-й радок турнірнай табліцы. Менскае «Дынама» абышло ў табліцы берасцейскіх аднаклубнікаў і выйшла на чыстае 3-е месца, маючы ў сваім актыве 20 балаў. Лідаруе ў табліцы «Торпеда Белас», у іх 23 пункты. У сустрэчы 10-го туру жодзінцы, дзякуючы дакладнаму удару Максіма Скавыша, перамаглі «Дынама» з Берасця. На другім радку пакуль трымаецца гарадзенскі «Нёман». Зборная Чэхіі заваявала залатыя медалі хатняга чэмпіянату свету па хакеі. У фінальным матчы, які прайшоў у нядзелю ў Празе, чэхі атрымалі перамогу над камандаю Швейцарыі з лікам 2-0. Шайбы закідвалі нападнік Давід Пастарняк, які далучыўся да каманды ўжо падчас турніру, і Давід Кэмп. Зборная Чэхіі выгуляла планетарнае першынство ўпершыню з 2010 года. Усяго на рахунку гэтай каманды стала 7 тытулаў. Швейцарцы ніколі не станавіліся чэмпіёнамі свету, прагуляўшы ў фінале ўжо 4-й раз. Трэцяе месца у каманды Швецыі, якая ў матчы за бронзу перамагла канадцаў 4-2. Канадцы ўпершыню з 2018-го засталіся без медалёў. Менавіта Швецыя разам з Даніяй стануцца гаспадарамі наступнага планетарнага першынства, якое пройдзе ў весну 2025 года. Там ізноў не выступяць зборныя Беларусі і Расіі. Міжнародная хакейная федэрацыя працягнула адхіленне гэтых камандаў ад турніраў на сезон 2024-2025 гадоў. Для Беларусі гэта таксама азначае немагчымасць удзелу ў жнівеньскай фінальнай кваліфікацыі на Алімпіяду ў Італіі. Павел Алейнікаў, Алесь Яшченко, Белсат.